У папярэдняй серыі Та не скажаце, атрымаеце сур'ёзныя праблемы. Я ведаю, што ў мястэчку ёсць супраціў і запэўніваю, што прыцісну іх. Перапелачнік вырашыў даверыць вам больш важную місію. Ваша заданне — сабраць інфармацыю пра абарончае абсталяванне фрыцаў на беразе. трэба дадаць яшчэ пару месцаў і гатова. Перапелачнік, Робінзоны выканалі заданне. Цудоўна. Ганарыся сваімі дзецьмі, Робер. Яны сапраўдныя партызаны. Доўгія вакацыі. Енк апантаны. Нам было нялёгка пад няспыннымі бамбёжкамі. Але было адчуванне, што хаўруснікі нешта рыхтавалі. Мы, Робінзоны, нягледзячы на ўзрост, больш чым калі бралі ўдзел у супраціве. Наш бацька вельмі ганарыўся. Калет, дзе Эрнест? На пасту. Вунь яны. Трымай, Калет. Твая чарга, як я паказваў. Цяпер. Ясна. Чакайце тут. Я зараз. Усё чыста. Нікога. Усё тут. Файна. Едзьма. Бывайце, дзеці. Вяртайцеся асцярожна. Тата, калі ўжо? Невядома, але адно ясна. Вельмі хутка. Усё, дзеці. Я пайшоў. Едзьма. Эрнест, вайна ж амаль скончаная? Так, вядома. Ужо з дня на дзень. Стаять! Дакументы! Так, вось яны. А, Божа ўсемагутны, калі пачнецца. Мой швагер, ён інфармаваны. Дык вось, кажа, застаўся месяц. Добра, бо ўжо пара. Ды што за месяц зменіцца? У кожным разе гэта будзе не тут. Успомніце, як фрыцы сустрэлі іх у 42-м. Так, дакладна на поўначы, бліжэй да Кале. Там рукой падаць да Англіі. О, не, надта відавочна. Там іх фрыцы і чакаюць. Думаю, што далей на поўдзень. Але з такім шалёным надвор'ем. Гэй, ты с'е. А ты як лічыш? Я? Ды ніяк. Во дзіва. Як гэта разумець? Ты на што намякаеш? Ты пачынаеш нерваваць мяне, Рэнэ. Вітаю. Як маеся, даражэнькі? Выглядае, што надвор'ю стала напляваць на сезоннасць, га? Згодны, Віялета, дай келіх чырвонага. Думаю, я стаў бы журналістам або пісьменнікам. Я проста хачу расказваць і запісваць гісторыі. А ты кім станеш?
Пасля вайны пакуль не ведаю медсястрой або лекаркай. Мне падабаецца лячыць людзей, але навучанне дарагое, бацька не пацягне. А мы с тобой поженимся? Што? Ты звар'яцеў? Перастань. А што мог бы рабіць Фернан? Напэўна, мог бы вандраваць або стаць пілотам. Спытаем, калі ён вернецца. Трывога, ідзе Дюран! Зноў будзе пераследаваць. Хутчэй адсюль. Сустракаемся ў штабе. Вядома. Дюран з'яўляецца, яны знікаюць. Як жа? Нарэшце, нешта вы доўга. А як ты здолела так хутка? Аполлонікі, здароў? Здароў, шэф! Вось і ты. Згубіўся ці што? О, ля-ля. Давялося пятляць паміж дрэваў, каб адарвацца ад Дюрана. Ніколі так хутка не бегаў. Але ён адстаў. Дюран сапраўдная блыха. Будьце ўдвая больш пільныя і асцярожныя. Не самы час пападацца, га? Ну, што цяпер? Пакуль проста схавайцеся. У немцаў праблемы. Хаўруснікі нешта рыхтуюць. А раскажы! Ведаю толькі, што нешта вялікае. А вам трэба быць гатовымі. Ніжэй травы, ясна? На што глядзіш, дзядуля? Відаць, надвор'е паляпшаецца. Адчуваеш гэты ветрык? Так, прыемны? Ага, хто ведае, можа, гэта вецер свабоды. Што малюеш, котлетка? Падарунак для мамы. О, гэта ж мы. Атрымліваецца выдатна. Ага, гэта вечарына з нагоды перамогі і вяртання мамы. Будзе цудоўна. Да гэтага яшчэ доўга, разумееш? Затое мы маем шмат часу, каб падрыхтаваць свята. Але спачатку асабістае паведамленне. Тугі вястун асенніх струн, енк апантаны. Дзядуля, ужо хутка, так? Тугі вястун асенніх струн, енк апантаны. Шлем неўздагон, пакутны сон, і ў сэрца раны. Прыгожа? Так, Шлем вельмі. неўздагон, пакутны сон, і ў сэрца раны. Ладно, дайце бабулі папрацаваць. Бо мне не будзе чаго заўтра надзець. Бедныя жыхары Д'епа, там так нікога не застанецца. А яшчэ папаўся. Яны тут! Яны тут! Пачалося! Пачалося! Асцярожна! Усё добра, Жан-Батыст. Нешта ты рана выпіў. Рэне, яны высадзіліся! Тут, у Нармандыі, у Кальвадосе! Іх там на пляжы проста бездань! Амерыканцы, англічане, танкі, джипы, гарматы, ўсё грыміць і выбухае! Што?
Ты упэўнены? Ды кажу вам, ля берага сабраўся вялізны флот! Ды каб мяне! Дзякуй нябёсам! Жан-Батыст, гэта найлепшая навіна, што ты толькі прыносіў. Вось і ўсё? Вайна скончыцца? Хто ведае, але можа быць і так, Сонейка. Можна адзначыць. Хадзем, вып'ем за гэта. Так, з радасцю. Шалёныя тут адбываюцца падзеі. Але не трэба так па-вар'яцку ездзіць, ды рызыкаваць жыццём. Убачыце, хутка яны будуць тут. І праз які тыдзень станем вольныя. Праз тыдзень. І сапраўды, тым ранкам безліч караблёў перасеклі Ла-Манш. Амерыканскае і англійскае войскі высадзіліся паміж Канам і Валансам. Хаўруснікі абсалютна пераважалі ў сіле, а ў дзень Д з поспехам завяршылася аперацыя «Аверлорд». Аднак на гэтым вайна не скончылася. Хаўруснікі ішлі марудна. Немцы супраціўляліся адчайна. Мы мусілі чакаць. Яшчэ і яшчэ. Гэта стала для нас страшнай навукай цярплівасці. Тым часам у тыле тата і рух супраціву ладзілі сабатаж. Тата нас не ўцягваў. Мы не ведалі дакладна, але адчувалі перадсмяротныя сутаргі, бачвары. Усё лета ішлі добрыя навіны. У чэрвені вызвалілі Шэрбур. У сярэдзіне ліпеня Кан, за ім Авранж. Немцаў выціскалі адусюль. У жніўні вызвалілі Брэтань, а потым Нант. І нарэшце 25 жніўня Парыж. Дзякуй Богу! Вецер свабоды дзьмуў наш бок. Мы разумелі, што яна толькі пытанне часу. Ды сціхні ты! Я па малако. Вядома, калет, за мной! Хаўруснікі ўжо блізка. Постой! Пад Руанам. Так, ведаю. І ты хутка пойдзеш. Ох, я гэтага не вытрымаю. Не кажы так. Я хачу застацца з табою. Але цябе заб'ю, цёта. І што мне тады рабіць? Гэта заб'е і мяне. Кахаю цябе. Яны што, закахаліся? Выглядае на тое. Яны не могуць. Нельга. Можа, Ота і файны, але ён фрыц. Мне падабаецца Ота. Гэта справа дарослых. І нікому не кажы, бо ў іх будуць непрыемнасці.
Дзе там твае каларадскія жукі? Я склаў іх там, у вядры. Так яны не змогуць есці нашу агародніну. Гэтым разам я іх падпалю, добра? Ну, калі хочаш, хадзем паліць каларадскіх жукоў! Во, спадзяюся, у нас не патрапяць. Ого! Ты яшчэ тут і не хаваешся? Тваёй парады бракавала! Правільна, хутчэй, не спазняйцеся на спатканне з лёсам. Лінія ўсё бліжэй да нас. Не трэба стаяць звонку. Увесь час мы жылі ў чаканні той жахлівай ночы. Дабранач, дзядуля! Спіце спакойна. Наверх. Я зараз падымуся. Што адбылося? Ты бачыш? Добра, што мы не там. Ноч кашмараў. Яна змяніла нас назаўжды. Ви отримали додаткові боєприпаси, чорт би вас! Так, Усяго вистачає? Так. Запужайте жихаров гэтай трыклятай вёскі, ясна? так, генерал. Едьце ў вёску і прывязіце закладнікаў. Хай заплацяць за напад паўстанцаў. Так, палкоўнік, фермы гэта таксама тычыцца? Так, фермы таксама. Прошу, полковник, люди не виноваты. Вы ж не сур'ёзна. Не сур'ёзна? Я так само еду. Але, полковник, наперед! Мы едем до Марто. Усе на выход, хутка! Хвилинку, я не допил. Хутка! На выход! Гэй, можна асцярожней з дамамі. Тут нехта застаўся? Ёсць хто? Чортаў ты съел, тёк. Ох, паскудники, вам мяне не достать. Цяпер якія навіны. Немцы! Немцы! Я наберусь палонных у мястэчку, помсцяць за ночную атаку! Чаго? Што ты вярзеш, Жан-Батыст? Паўстанцы ўзарвалі склад, набіты нямецкімі запасамі. Яны арыштоўваюць усю вёску, нават фермы. Ведаеце, што робяць з закладнікамі? Трэба ўцякаць! Не, Рэне! Што такое, бабуля? Дзеці, ідзіце з бабуляй, я застаюся. Схавайцеся ў лесе. Але... Не абмяркоўваецца. Мы не хочам ісці без цябе, дзядуля! Бягом адсюль. Хутка, бярыце бабулю і схавайцеся ў штабе. Хадзем, бабуля! Не, Рэне, я застануся. Ідзіце, дзеці. Амелі. Вось яны! Калі вы застаецеся, Рэне, і я таксама. Хутчэй, Калет, хадзем.
Жанна, ідуть! Яны бяруць закладнікаў за саботаж! Уцякайце! Што? Нават і не нагой. Гэта мой дом. Гастон, Марселін, бяжыце і схавайцеся! Але мы нічога не зрабілі! Рабі, як кажа Ота, хутка, хутка! Слухайцеся, Ота, бяжыце ў лес. Мама! Зараз жа. Бывайце, дзеці. А ты, Ота, Застануся з табой назаўжды. Усё адно мы прайгралі вайну. Спадарыня Марто! Ich komme! Не стой! Ходім, кому кажу! Выходзьце, хутка! Не марудзіць, давайте! Хутчэй, ідзіце туды! Пастроіцца! Пастроіцца ўсім у шэраг! Вось так! Што ім трэба? Уцягнуць нас у сваё вар'яцтва. У падвал іх! Давайте хутка! Ідзіце ў падвал! Дюран, як толькі мог, змагаўся з супрацівам. Вышукваючы партызана ў лесе, ён урэшце наблізіўся да нашага шалаша, які быў нам як крэпасць. Ну што, Дюран, сёння твой шчаслівы дзень. Пацучкі мне заплацяць. Сюды! Трымайцеся. І куды ўсе падзеліся? Спадары немцы, спадарства! Я знайшоў сховішча здраднікаў, там, у лесе. Напэўна, там сустракаюцца і байцы супраціву. Хадземце пакажу. Я і карту прынёс. У разбураным будынку. Трэба папярэдзіць штаб, што мы пойдзем на сховішча. І перагрупавацца. Шалаш! Што здарылася? Нямецкая пастка. Мы згубілі некалькі чалавек. Бабулю з дзядулем узялі ў закладнікі. І яны прыйшлі па маму. Ота застаўся абараніць, а потым былі стрэлы. Боже, маму забілі! Ладно, трэба сабрацца і паспрабаваць зноў. Што нам рабіць? П'ер, хадзі з рабінзонамі. Ваша задача выратаваць закладнікаў. Тата, дазволь пайсці. Можна, але не малым. Калет і Гастон застануцца. І мы пойдзем! Не абмяркоўваецца. Вы з перапёлачнікам, вы патрэбны яму. Беражыце сябе. Калі зноў убачымся, ўжо будзем вольныя. Хаўруснікі ў дарозе на Гранжвіль. Даражэнькія. Хадзем, рабінзоны, я ўсё растлумачу. І далёка яшчэ ісці?
Не-не, мы амаль на месцы. Сапраўдныя дзеці доўгіх вакацый. Гісторыя Мішлін Ланот. Моя кузіна брала ўдзел у супраціве. Аднойчы яны даведаліся, што да адной сяброўкі завітаюць. Яна сказала: «Я маю ключ, пайду праверу, ці не засталося ўлётак». Але ў пакоі яна знайшла аўтамат. Што ж з ім рабіць, калі сюды прыйдуць? Так сталася, што ў пакоі была статуя панны Марыі. Кузіна заматала аўтамат у ручнікі і схавала ў матцы боскай. У Сарбоне чакалася сустрэча. Яна села са статуі ў метро, а на ўваходзе ў Сарбону ахоўнік спытаў, што гэта. Яна адказала, што статуя для святой імшы. Вось такім чынам яна выратавала сваю сяброўку ад расстрэлу. Шчыра дзякуем Кацярыне Варажун, Віленскаму беларускаму музею імя Івана Луцкевіча, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Сяргею Адзянцу, Алесі Мірону Савановічам, Маланцы Мацею Ваяйковым, Александру Стэльмачонку, Лявону Спірыдонаву, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!